Падставай сталі вынікі сумеснай праверкі Пінскага міжраённага аддзела фінансавай міліцыі і пракуратуры Столінскага раёна. Яны сведчаць, на працягу 5 гадоў кіраўнік спартыўнай установы незаконна атрымліваў заработную плату за фіктыўнага работніка. Было установлено, что директор оформил фиктивно на работу рабочего и на протяжении 2013 года по настоящее время указанному рабочему начислялась незаконно заработная плата. Фактически рабочий никакой работы не выполнял, бухгалтерии начислялась ему заработная плата, оформлялись фиктивные документы, и фактически эта заработная плата перечислялась на карт-счет, и карточкой пользовался указанный директор. Больш за 6 тысяч беларускіх рублёў за ўвесь перыяд злачыннай дзейнасці скраў з кішэні дзяржавы цяпер ужо былы дырэктар спартыўнай установы. Па словах супрацоўнікаў міжраённага аддзела ўпраўлення дэпартамента фінансавых расследаванняў, у злачынстве падазроны прызнаўся адразу. По результатам проверки прокурором Столинского района возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 210 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Санкция статьи предусматривает лишение свободы от 3 до 10 лет с конфискацией имущества. Акрамя таго, санкцыя артыкула прадугледжвае пазбаўленне права займаць пэўныя кіраўніцкія пасады ці займацца пэўным відам дзейнасці.